Прыказкі і прымаўкі вельмі ўпрыгожваюць беларускую гаворку. Яны напоўненыя такой радасцю, жыццядайнасцю, разуменнем жыцця, што проста хочацца іх ужываць увесь час. Ну вось, напрыклад, кажуць у нас брахаць, не цапом махаць. То хіба ўсім зразумела, пра што ідзе гаворка. Лягчэй расказваць пра нешта і вучыць некага жыць, чым узяць самому прыладу працу ў рукі і памахаць. Ну, ведаеце, што такое цэп? Гэта такая палка, на которой на ланцугу прымацавана яшчэ адна такая дубінішча. І вось гэтым усім малацілі зерня, выбівалі зярняткі з каласоў. То, конечно, калі так памахаць, то гэта цяжка. Пасля гэтага дурныя словы языком махаць не станеш. Ці вось такі выраз. Багаты дзівіцца, чым бедны жывіцца. Ну, гэта ж пра тое, як нашы бедныя бабулі і сялянкі выдумлялі, што з'есці. У хлеб дадавалі і жалуды, і лебяду, і там яшчэ што-небудзь крышылі. А нам бабуля варыла малочны суп з моркваю і бульбаю. І мне, гарадской дзяўчынцы, было незразумела, як гэта можна есці. Я сябе уяўляю зараз вось тым багатым, который дзівіцца, як бедны жывіцца. А пра тых, хто расказвае нешта вельмі квяцістае і неверагоднае, беларусы кажуць вось так. Бывала, што і варона лапці абувала, а цяпер і грак ходзіць так. Ну вось, што тут яшчэ дадасі? Проста, як песню спяваеш, такія прымаўкі кажаш.